Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Днями лидеры правоцентристской коалиции заявили про свой намер брать удел у выборах депутатов Палаты представников и про то, что коалиция выставит до 90 кандидатов. Якія асноўныя мэты удзелу коалиции у парламенцкіх выборах, мы сегодня и поговорим с моими гостями у студии. А это сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Віталь Рымашэўскі и лидер руху за свободу Юрий Губарэвіч. Правоцентрыстская коалиция складаецца з трох структур. Третья структура, аб'яднаная грамадзянская партия, на жаль, сегодня не представленная. Выконваючы абавязкі старшыні партыі Мікалай Казлоў, на жаль, не ў Мінску і не здолеў да нас прыйсці. Я думаю, што мы здолеем і у трох, ці вы ў двух патлумачыць усю сітуацыю. Але, можа быць, крыху з іншага. Вы, напэўна, чулі ўжо пра гэтую петыцыю і пра зварот, які там відэо апублікаваў Анатоль Лябедька з патрабаваннем зняць з пасады старшыню цэнтрвыбаркама Лідзію Ярмошыну. Ну, безумоўна, чулі. Перад тым, як апублікаваць, ён з намі параіўся і, в прынцыпе, папрасіў падпісаць. Мы адны з першых падпісантаў этой петыцыі. Вот я і хацеў спытацца, а вы падпісалі гэтую петыцыю ці не? Юрась? Ну, подписание такой петиции давно уже наспело. Единое, что это мало что вырашае. Я особисто еще не подписал, бо не было магчимости дойти до компьютера, все в разъездах и с мобильного телефона. Але не в этом сенс, как бы. Пытанне ў тым, што сама петыцыя наўрад ці нешта зможа вырашыць, бо вядома, як улады ставяцца да грамадскага меркавання. Ім, в прынцыпе, начхаць. Але как бы это таксама пэўнае адлюстраванне таго, што асоба, якая займае гэтую пасаду ўжо дзесяткі гадоў, якая, напэўна, персанальную нясе адказнасць, хутчэй атаясамліваецца ўсімі гэтымі фальсіфікацыямі выбораў у Беларусі, она павінна сысці. Ці зменіць гэта саму сістэму, ну, на маё меркаванне, наўрад ці. Бо Ярмошына — это толькі функцыя, і хто будзе на яе месцы, ён будзе ўсё роўна выконваць тыя загады, якія паступаюць з адміністрацыі Лукашенка, а не кіравацца патрабаваннем нават сённяшняга выбарчага кодекса. І, на жаль, вось гэтай сістэме фальсіфікацыі удзельнічае не толькі адна Ярмошына, якая, ізноў, з'яўляецца тварам гэтай сістэмы, але дзесяткі тысячаў звычайных грамадзян Беларусі. Там простыя настаўнікі, супрацоўнікі нейкіх дзяржаўных установаў, супрацоўнікі прадпрыемстваў, якія маюць дзяржаўны капітал, тыя людзі, якія знаходзяцца ў выканкамах і фармуюць гэтая камісія. Это дзесяткі тысячаў асобаў па ўсёй Беларусі, якія несуць персанальную адказнасць за тое, што беларусы ўжо некалькі дзесяткаў гадоў не маюць сапраўдных выбараў. Я чаму пачаў менавіта вот з гэтага пытання? Справа ў тым, што рыхтуючыся да нашага эфіра, выпадкова натрапіў на допіс у Фейсбуку спадара Владимира Мацкевича. И вот что мы маем? Юрась пакуль не подписал, ну ці не подписал, пакуль пакінем гэтае слово, Віталь подписал гэты зварот. Не, ну мы ухваляем яго ў любым разе. Не, я да чаго? Спадар Мацкевич кажа, зараз вот гэта як такая лакмусовая паперка, каб вызначыць. Той, хто падпісаў гэтую петыцыю з тым, каб зняць Ярмошына з пасады, той наіўны, але сумленны чалавек. Хто не падпісаў, той, зразумела, хоча спадабацца Ярмошынай, ну и как бы, может быть, там, подыгрывая уладе. Вот что мы маем. Вот сумленный, наивный человек, и вот той, кто подыгрывая уладе. Я публічна кажу, Ярмошыну в отставку. Не, ну это же, сапраўды, падпісанне гэтай петыцыі, это досыць фармальная рэч. Асабліва для нас, вось мы зараз рыхтуем таксама зварот да міжнародных структур, зварот да беларускіх уладаў з акцэнткай таго, што адбылося фактычна незаконнае скарачэнне нават гэтага призначенного так званого парламента, палаты прадстаўнікоў. Мы уже адзначаем, что призначение вось самой даты голосования на 17 листопада гэта уже есть парушением законодаўства выбарчае, уже ставить под пытанне законность вось гэтага процесса, который будет адбывацца. То есть гэта для нас такі, тут я думаю, что якраз не да юрасятам, не да каго з правоцэнтрысцкай коалиции у гэтым плане пытанняў няма. А вы пачалі пра мэты удзелу. Но у гэтай кампаніі, дык вось якраз адна з галоўных мэтаў якраз і ёсць у зборы доказаў
про то, что гэтыя выборы не сапраўдныя, доказаў фальсіфікавання, тому што калі няма вылучэнцаў, няма незалежных кандыдатаў на гэтых выборах, то адпаведна няма за чым назіраць. Мы, в прынцыпе, нашы каманды ідуць з такім пакетнай прапановай. То есть адна з іх гэта назіранне. І тут я вось хочу звярнуцца і да байкотчыкаў, тых, хто зараз там ушчыняе, там, ну, разумееце, тыя людзі, которые вылучаюцца сёння, яны атрымліваюцца пад двойным ударам, скажем, ад КДБ, МВД і типа ад сваіх, да, на кшталту тых людзей, которые там за радыкальны байкот, яны таксама іх ганьбяць, становішся такім чынам добраахвотнікамі для БТ. Чакайце, вот калі не браць асобных людзей, там каментатараў у Фейсбуку, структуры нейкія ёсць такія, якія ведаеце, я зараз кажу пра людзей, пра асобных людзей, і да іх я бы сёння хацеў звярнуцца таксама, і вось такім пасланнем, што кампанія назірання якраз яна аб'ядноўвае ўсіх. Можна прыйсці, я перакананы, што зноў яўкі, напрыклад, не будзе, да? Там не будзе 50% людзей, которые прыйдуць, а яўку заўсёды накручваюць, і гэта таксама фіксацыя гэтага факту вельмі важная і патрэбная. І кампанія назірання можа аб'яднаць усіх, і тых, хто там за неўдзел цалкам у выбарчым працэсе, і тых, хто вылучаецца дзеля таго, каб агучыць важнае для Беларусі пытанне. Да, Юрась, нешта хацелі дадаць? Логіка тут простая, калі мы гаворым пра важнасць вылучэння кандыдатаў. Бо няма кандыдатаў ад апазіцыйных партый, адпаведна, няма матывацыі вылучаць кагосьці ў выбарчай камісіі. Бо што там кантраляваць, калі няма тваіх прадстаўнікоў у гэтай гульні? Адпаведна, улады могуць паказваць захаду, што глядзіце, вось, все, хто быў вылучаны там ад працоўных калектываў, ад нейкіх праўладных партый, все былі ўключаны. Апазіцыя не ўдзельнічала, но это є праблема. У нас все сумленна, ўсіх включілі. Няма кандыдатаў, няма матывацыі назіраць. Бо які сэнс прыходзіць на участак і фіксаваць, што перамог ці кандыдат А ад улады, ці кандыдат Б ад улады. А яны абодва там дырэктары нейкіх заводаў ці прадпрыемстваў, якія належаць дзяржаве. І розніцы вялікай няма, і сумленна падлічаць галасы перад нацыянальнымі і міжнароднымі назіраннікамі. Толькі удзел апазіцыі стварае праблемы ўлады. І той, хто зараз дэматывуе кандыдатаў, кажа, што яны недзе нешта падыгрываюць, ён сам насамрэч працуе на руку і Ермошына, і Лукашенка. Робіць все магчымае, каб Беларусі ніколі не адбыліся свабодныя і дэмакратычныя выбары. Ну, зрэшты, каментатары пішуць, а палітычны працэс ідзе. Таму галоўная задача для нашых прамоўцаў ад правацэнтрысцкай кааліцыі для кандыдатаў гэта працягваць змагацца за вырашэнне тых праблем, з которымі яны ўжо сёння працуюць. У нас ёсць, хай можа быць не самыя вялікія, але ўжо ёсць поспехі і ёсць прыклады таго, як вот праз грамадскі ціск можна прымусіць улады памяняць нешта. Вось адзін з прыкладаў гэта адмена платы за жыллёва-камунальную гаспадарку. Гэта рэгіянальная кампанія, ну, для жыллёва-камунальную гаспадарку інтэрнатаў для самых абездоленых людзей, калі вось вы ведаеце, это праблема, которая была ў мінулым годзе. У Магілёве пачалася гэта рэгіянальная кампанія, таму што там, ну, просто абіралі да ніткі, да апошняга вось самых бедных там пенсіянераў, которые жывуць у гэтым інтэрнаце. Урэшце і праз грамадскі ціск, і праз збор подпісаў, праз іншыя, ну, праз звароты, у тым ліку да ўладаў, удалося адмяніць, зменшыць там у 5 разоў гэту плату па ўсёй Рэспубліцы Беларусь. Альбо возьмем 328. На мінулых мясцовых выбарах мы дапамагалі таксама прадстаўнікам вось гэтага руху бацькоўскага, тых людзей асуджаных, вылучацца. Яны вылучаліся. А на мясцовых выбарах там, ну, каля 10 чалавек вылучылася па ўсёй краіне. Калі вы памятаеце, Ярмошына звярнула толькі на іх увагу і так негатыўна вельмі высказалася, што яны выкарыстоўваюць ту кампанію, каб агучыць свае праблемы, такія, маўляў, несумленныя. І гэта дапамагло падчас выбарчай кампаніі любая праблема можа набыць новае гучанне. Таму што паглядзіце, што робяць улады. Яны пазбаўляюць нас права голаса зусім. Зараз, каб зрабіць адзін маленькі пікет, вось як зрабілі хлопцы там у цэнтры Мінска недавно, супраць вось новага закона аб прызыве ў войску, за гэта яны заплацілі 200 рублёў там, так? Прыкладна. Можа быць, нават больш там. Ну, за любы маленькі нават пікет прыходзіцца плаціць. І толькі вось на час гэтай выбарчай кампаніі ёсць 2 месяца, калі людзі могуць вольна, свабодна і з белчырвона-белымі сцягамі ў цэнтры горада размаўляць на любыя тэмы, далучаць новых людзей, ну і ніхто не замінае ўзмацняць тыя кампаніі, которые ўжо сёння вядуцца. Вось гэта галоўнае, напэўна, з чым ідуць нашы сёння кандыдаты, таму што правацэнтрысцкая кааліцыя сёння прапановвае кампанію за перамены, за рэформы. У нас падрыхтаваны пакеты сацыяльных рэформаў. І мы кажам пра тое, што мы чуем патрэбы і галасы гэтых людзей. Мы кажам, што не толькі палітычныя патрабаванні, але і змена ў сацыяльнай сферы,
сферы, медычнай, жыллёва-камунальнай гаспадарцы, альбо несправядлівай судовай сістэмы. Гэта тое, што сёння можна вырашыць, на жаль, толькі праз грамадскі тыск. Кампаніі з вылучэннем кандыдатаў, з бяспечнымі вось такімі прасторамі для сустрэч, яны якраз дапамагаюць тым, хто хоча і можа змагацца за Беларусь, ну, скарыстацца, каб узмацніць вось сваю працу, которую яны вядуць і паміж гэтымі выбарчымі кампаніямі. Таму я заклікаю ўсіх далучацца, усе пратэсныя рухі. Бярыце прыклад з Берасця, калі берасцейцы вот, по акумулятарным заводзе, яны гэта разумеюць якраз, ім не даюць сабрацца нават, ім не даюць плошчу, ім не даюць нават дазволеных месцах сабрацца. Яны зараз вылучаюць кандыдатаў на выбарах, і яны будуць выкарыстоўваць гэта, і легальна будуць збірацца і ў памяшканнях, карыстаючыся вось, ну, зарэгістраванымі гэтымі кандыдатамі. Вось гэтыя 2 месяца узмацніць берасцейскую кампанію. Мы, са свайго боку, адкрытыя, не абавязкова быць сябрамі нават нашых партый, каб атрымаць і юрыдычную кансультацыю, і скарыстацца тымі напрацоўкамі, которые у нас ёсць. Далучайцеся, сябры. Сёння выбары, так званыя, фальсіфікуе каля 60 000 чалавек. Назіральнікаў вот зараз, на сённяшні дзень, у нас каля 2000. Пакуль гэта не параўнальныя арміі. Вы гаворыце зараз пра кампанію назірання права выбара, да? Ну, кампанію назірання права выбара, і в цэлым, калі взяць тых колькасць усю валантэраў, усю кандыдатаў, которые будуць вылучацца, таму што, па сутнасці, гэта ж адны і тыя ж людзі часта, то гэта не шмат больш актывістаў будзе на 2000. Хаця б у кампаніі назірання паўдзельнічаць. Гэта, ну, не так складана, гэта легальна, гэта можна, але калі фальсіфікуе выбары 60 000, а назірае, супрадзейнічае фальсіфікацыям толькі 2, ну, то, напэўна, можна рабіць высновы, якія шансы на змены выбарчай сістэмы і палітычнай сістэмы ў Беларусі в цэлым. Юрась, я вот читал, вы тут выступали днями вот с этой своей, так сказать, ну, презентацией уделу у выборах, и вынікі я там почитал и прочитал такую фразу, что, маўляў, гэтая парламенцкая кампанія будзе выкарыстана як этап па падрыхтоўцы да прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Так що ж таки, парламенцкая кампанія гэта для вас сур'ёзная кампанія ці этап да сур'ёзнай кампаніі 2020 года? Парламенцкая кампанія гэта час парламента скарачаць на 25%. Таму асноўны акцэнт будзе рабіцца, канешне, на прэзідэнцкую кампанію. Парламенцкая кампанія гэта магчымасць стварыць такой вялікай стварэння шырокай каманды пераменаў. Праз мясцовых лідараў, праз тое, што яны змогуць адпрацаваць гэтыя 3 месяцы зусім в іншых умовах больш легальных, чым міжвыбарчы перыяд. Меня вось тут заўсёды здзіўляе таксама пасланне ад некаторых каментатараў, што а хто вам перашкаджае працаваць паміж выбарамі, хто вам перашкаджае ісці да людзей паміж... Пытанне якраз да вас, каментатары, как бы. А калі вы апошні раз збіралі подпісы? Калі вы апошні раз стаялі ў пікеце ў цэнтры горада пад чырвона-белымі сцягамі? Ось боюсь, што ніхто з іх, седзячы на сваіх канапах, не здольны адказаць на гэта пытанне. А вось нашы актывісты робяць гэта штодзённа. Мы штодзённа працуем па лакальных праблемах, але таксама атрымліваем штрафы за тое, што выходзім разам з людзьмі на нейкія цэнтральныя вуліцы. Атрымліваем штрафы за тое, што арганізоўваем збор подпісаў. Оказывается, і гэта ў нас уже нелегальна, это патрабуе рэгламентавання. Платим громадныя сумы міліцыі за тое, што падаем вось гэтыя заяўкі на легальныя мерапрыемствы. Это все тое, што немагчыма, скажем, метады ціску, якія немагчыма ўжываць супраць апазіцыі падчас парламенцкай кампаніі. Таму мы натуральна скарыстаемся гэтым перыядам, і я перакананы, калі ўжо казаць пра вось гэтую стратэгію і рэалістычнасць, што калі б у кожнай акрузе па ўсёй Беларусі былі такія ж самыя людзі з такой же самай падтрымкай, папулярнасцю, як, скажем, тыя ж самыя берасцейскія актывісты, якія змагаюцца больш за год супраць завода, за якіх, я перакананы, все Берасця готова на сёння прагаласаваць, і калі б такія ж людзі, такія групы былі па ўсёй Беларусі, то пытанне трансфармацыі палітычнай было бы вырашана ў лічаныя дні. Мы перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что это сумесный стрим Еврорадио и Е-промовы. Разом с Виталием Рымашевским и Юрасем Губаревичем мы говорим про мэты удзелу правоцэнтрысцкай коалиции у парламентской кампании. Европейское радио для Беларуси. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, коротка про
Асноўныя падзеі. Александр Лукашенко паабяцаў прыехаць на таматную бітву ў Іўе, але яшчэ не ведае, ці будзе змагацца ў ёй. Ён наведаў Іўеўскі раён, пабываў на шэрагу прадпрыемстваў, пагаварыў з людзьмі. Я думаў, прыеду цяпер у Іўе, а там цёмная вёска ці заняпалы горад, а прыехаў у вас курорт. Лукашенко прыгадаў, што замежнікі хваляць беларускую прыроду і называюць нашу краіну раем. Недаўна ў Іўе прайшоў фестываль «Іўеўскі памідор» і першая ў Беларусі таматная бітва. Лукашенко прызнаўся, што ведае пра гэтую разынку і паабяцаў, што прыедзе на адзін з наступных фэстаў, але не ведае, ці возьме яшчэ чынны ўдзел. Заўзятар піцерскага «Зеніта», які летась збіў дзіця, у Мінску выйшаў па амністыі. Гэта Кірыл Ляхоўскі. Хлопец у родным Санкт-Петербургу аднаўляецца пасля беларускай хіміі, дзе правёў амаль год. 11 жніўня летась ён разам з сям'ёй выязджаў са сталіцы і на скрыжаванні Дарашевіча і Коласа не паспеў зрэагаваць на хлопчыка. Ляхоўскі трапіў пад амністыю, якая скараціла агульны тэрмін на месяц. Сёння 23-гадовы жыхар Петербурга дома з сябрамі і бацькамі. У мэтах аднавіцца ў міжнародным банкаўскім інстытуце, дзе Кірыл вучыўся на эканаміста, ён прадпрымае неабходныя дзеянні. Больш падрабязна пра гэты выпадак на нашым сайце euradio.fm. Трагедыя ў Пінску. На будоўлі там загінуў брыгадзір, на якога абрынулася сцяна. Кран падымаў на другі паверх цэглу і зачапіў стралой будынак. Абломкі трапілі на 42-гадовага брыгадзіра, які атрымаў несумяшчальныя жыццём траўмы. Прычына не ў тэхнічным стане крана. Гаворка ідзе пра памылку 60-гадовага кранаўшчыка, які працаваў у нецвярозым стане. Прынамсі так сцвярджаюць праваахоўнікі. Праверка працягваецца. Euradio.fm. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з Віталём Рымашэўскім і Юрасём Губарэвічам мы гаворым пра мэты ўдзелу правацэнтрысцкай кааліцыі ў парламенцкіх выбарах. Спадар Юрась, я на самом пачатку... Спадар Віталь, я на самом пачатку сказаў пра тое, што ад правацэнтрысцкай кааліцыі плануецца каля 90 кандыдатаў вылучыць. Все ж таки, ці не падаецца вам, што ад 3 структур 90 кандыдатаў гэта не вельмі шмат? Ну, на прэсавай канферэнцыі мы агучвалі, што сёння ўжо ў спісе ёсць гэтыя людзі. Калі ўлічыць пра тое, што акругі ёсць дальнія, ёсць акругі ў Беларусі, дзе ўвогуле получалось шмат год. І там, напрыклад, калі ўзяць такія населеныя пункты аддаленыя, як Нароўля, там вось гэтыя далёкія рэгіёны, то праблема ў тым, што туды ні ўлада, ні апазіцыя не даходзіла. Там вось у Нароўлі ў 2010 годзе, калі я быў, мне людзі казалі, што вы першы кандыдат прэзідэнта, который до нас прыехаў, в прынцыпе, за ўсё, за весь час там існавання незалежнай Беларусі. І наша задача дайсці да гэтых рэгіёнаў. І там, конечно, не так проста там знайти людзей, которые маюць і магчымасці, і здольнасці у тых вось кутках вылучацца, але мы будзем ставіць такія мэты, я думаю, што закрыем усю краіну, тому што, в прынцыпе, ёсць жа сэнс не ствараць канкурэнцыю по акругах, а размеркаваць людзей так, каб на кожнай акрузе было по аднаму прадстаўніку ад правацэнтрыстаў. Спадар Юрась, я да вас як да чалавека, які у сяброўскіх стасунках з Ганнай Канапацкай знаходзіцца пытанне. Ну, прынамсі, не ворагі, дакладна. У сяброўскіх стасунках я гэта ведаю, але вот Ганна Канапацкая, сябра аб'яднанай грамадзянскай партыі, з аднаго боку. З другого боку, не сакрэт, што ў яе не вельмі добрыя адносіны зараз з партыяй. І зараз на выбары парламенцкія яна будзе, хутчэй за ўсё, вымушаная ісці як самавылучэнка. Не ад партыі, а вот сама па сабе. Тым не менш, ёсць правацэнтрысцкая кааліцыя. Вот правацэнтрысцкая кааліцыя Ганну Канапацкую можа вылучыць ад сябе. Хай у яе там з АГП, сябрам кааліцыі і дрэнныя стасункі, но з усімі астатнімі нармальныя. Вот можна вырашыць гэтае пытанне? Я думаю, што тут трэба падзяляць унутрыпартыйныя стасункі і стасункі з кааліцыяй. Калі браць стасункі з кааліцыяй, то я думаю, што мы дастаткова добра скарысталі вось гэтыя 3 гады наяўнасці мандатаў Ганны Канапацкай. Тут можна згадаць і пра падрыхтоўку законапраекта па зменах выбарчы кодекс, і законапраект па зямлі,
і тое, што мы рабілі па ЖКХ, то, што Віталій рабіў разам з ёй па 328 і гэтак далей. Это все тое, што немагчыма было падняць на ўзроўні палаты прадстаўнікоў, калі б там не было, скажем, чалавека з мандатам, які мае права гэта ўносіць і праводзіць праз пэўныя камісіі. А што тычыцца наступных выбараў, тут, канешне, я не буду адказваць за стасункі паміж Ганнай Канапацкай і партыяй ГП, спадзяюся, там все будзе добра, але калі яна прыме рашэнне ісці шляхам вылучэння, шляхам збору подпісаў, то натуральна яна будзе мець ад нас всялякае спрыянне і падтрымку на той акрузе, якую яна абярэ. Ну, сёння папярэдня, да. Так, это тая ж самая акруга, тая самая акруга, яна папярэдня ў спісе правацэнтрысцкай кааліцыі ёсць, і мы ніхто яе з гэтага спіса не выкідаў, так таму сапраўды тут ёсць стасункі ўнутры арганізацыйныя, і я думаю, што тут нават некарэктна нам будзе гэта каментаваць. Калі арганізацыя жыве, заўсёды ёсць там нейкія там праблемы, трэнне, галоўна, каб яны вырашались і арганізацыя шла наперад. Я да чаго, чыста тэхнічны момант. Вот праходзіць, адбываецца з'езд аб'яднанай грамадзянскай партыі, дзе складаецца спіс, хто ад партыі ідзе кандыдатам у кандыдаты. У гэтым спісе Ганны Канапацкай няма. Але ў спісе правацэнтрысцкай кааліцыі яна будзе. Ніякіх праблем мы тут не бачым, і кіраўніцтва ГП ў гэтым ніякіх праблем не бачыць. Прынамсі, вот з Нікалаем Козловым мы размаўлялі. Абсолютно. Мы не будем вылучать на эту округу там, где она балотоваться. Ні ад БХД, ні, наколькі ведаю, АГП, ніхто інший. І АГП не будзе вылучаць на гэтую округу людзей, наколькі мы зараз ведаем, то есть ніхто там наўмысна не будзе там супраць Ганны працаваць, а наадварот, яна цалкам, ну, то есть будзе ў спісе правацэнтрысцкай кааліцыі адназначна. А пытанне назірання. Вот я ведаю, што калі у межах кампаніі права выбару, то назіранне ідзе толькі за тых кандыдатаў, якія вылучаны партыямі, арганізацыямі, якія ўваходзяць у права выбару. Так, вот Ганна Канапацкая, калі будзе самавылучэнкай. Гэта не зусім так, таму што ў права выбара проста ёсць акругі, которые прадстаўляюць, ну, на парытэтных пачатках все арганізацыі заснавальнікі, там у кожнага роўная колькасць акруг, і кожная партыя падае, кожная партыя так бярэ адказнасць за свае там акругі, каб накрыць іх назіраннем цалкам. І сёння такіх акругоў будзе ад 12 до 21 прыкладна, да, вот 100% назірання, датэрміновае галасаванне і дзень выбараў, але таксама будзе магчымасць адукоўваць і накіроўваць назіральнікаў на іншыя акругі. І мы вот сёння тут звяртаемся нават в этом эфіры. Я кажу, што калі у вас на акрузе ёсць назіральнікі, каманда назіральнікаў, патрэбна яе адукаваць, падрыхтаваць, нават даць накіраванне, можа быць, на назіранне. І калі гэтых людзей не менш за 12, то мы гатовы для іх трэнінг правесці, адукаваць іх і накіраваць. І тое ж самае для Ганны Канапацкай і для любога іншага кандыдата, незалежнага, конечно, который вот на дэмакратычных пазіцыях. Таму, в прынцыпе, вось гэта праграма адкрыта. Ад беларускай хрысціянскай дэмакратыі таксама вось такое тотальнае назіранне там, ну, максимум 4 акругі будзе, але мы будзем і на іншых акругах праводзіць назіранне, то есть таксама для іх такая ж самая прапанова, як і для Ганны, і для іншага кандыдата, который пойдзе ў спісы правацэнтрысцкай кааліцыі. Вернемся да мэтаўдзелу. Вот былі пералічаныя такія мэтаўдзелы, як і магчымасці выходзіць да людзей, праводзіць пікеты бесплатныя, што сапраўды у межах зараз дзеючага заканадаўства, закона аб масавых мерапрыемствах вельмі важна, і падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў і гэтак далей. Тым не менш, вот адзін з каментатараў пакінуў такі каментар, што так, а такая мэта, як змена улады перад правацэнтрысцкай кааліцыяй ужо не стаіць? Стаіць. Так не стаіць. Абсалютна стаіць. Зменіць уладу могуць тыя людзі, которые маюць сілу. Сёння, ну, давайте будзем рэалістычны, улада не гуляе па правилах закона. А для того, каб мець, што, ну, сіла — гэта людзі, гэта падтрымка, которая стаіць за кандыдатамі. Ну, вот Юрась уже прывозіў прыклад Берасця, і калі у нас будуць такія моцныя кандыдаты, здольныя бараніць перамогу, то тады я думаю, што і па ўсёй краіне, калі такія людзі будуць і такія моцныя каманды, ёсць вялікі шанец, конечно, дамагчыся, каб дэпутацкія мандаты былі у вылучэнцаў ад правацэнтрысцкай кааліцыі і іншых незалежных кандыдатаў. Пытанне ў тым, што мы сёння, калі казаць пра нашу стратэгію, мы сёння прапануем беспройгрышны варыянт для ўсіх тых, хто далучаецца да нашай кампаніі за перамены, за рэформы ў Беларусі. Раней, вось як апазіцыя казала, ну, цягам там 20 год з лішнім, да, вот завтра мы прыйдзем да ўлады і все будзе добра. І гэта завтра пераносілася кожны тыдзень, кожны месяц на наступны месяц. І так праходзіць жыццё. Там вырасла пакаленне маладых людзей, которые нарадзіліся пры Лукашэнку пры гэтай уладзе. І змагаючыся толькі ставячы мэту максімум, мы упускаем тыя магчымасці, мы не бачым, што мы можам зрабіць уже тут і цяпер
па шляху да вось гэтай да прыходу да ўлады, да змены гэтай ўлады. І калі мы кажам пра вось гэтыя праекты рэформ, пра грамадскія кампаніі ў падтрымку гэтых рэформ, то мы кажам пра тое, што нават калі нашы кандыдаты не перамогуць, альбо не пераможа там у 2020 годзе кандыдат у прэзідэнты, ну раптам можа такое здарыцца, так, то узмоцненыя гэтымі кампаніямі патрабаванне да ўладаў нам дамагчыся зменаў. І я прыводзіў прыклады там вось як па законе 328 і па там ЖКХ, у кожнай сферы можна дабіцца зменаў, калі людзі збіраюцца і разам ціснуць на ўладу. І вось гэта механізм. Калі, конечно, кандыдаты перамогуць нашы, атрымаюць, ну вось дамогуцца перамогі, то яны вось гэтыя рэформы, гэтыя прапановы будуць уже там у палаце праводзіць, а кандыдат у прэзідэнты будзе праводзіць у жыццё там, ну, пасля перамогі. Калі ж ён прайграе, то вось гэта падтрымка, гэта каманда застанецца, каб аказваць грамадскі ціск на ўладу. Вось у гэтым і ёсць насамрэч наша ноу-хау, калі хочаце, і наша сёння прапанова да грамадства. Ну і мы заклікаем проста ўсіх яднацца дзеля вырашэння, ну, дзеля абароны там права на бяспечнае, на дабрабытнае існаванне ў Рэспубліцы Беларусь для ўсіх грамадзянаў. Ну, вакол сітуацыі з выбарамі ёсць і іншы момант, на які варта звярнуць увагу. Это стомленасць не толькі беларускага грамадства, таго, што нічога не мяняецца ў палітычным плане. Шмат хто гатовы прызнаваць уже это кіраванне прэзідэнта Лукашэнка дэ-факта. Але і стомленасць заходняга свету. Бо раней пытанне правоў чалавека, дэмакраты, змена выбарчае заканадаўства, яны стаялі больш востра. Паступова мы бачым такі не то што адыход ад гэтых каштоўнасцяў, но гэтыя тэрміны менш і менш ужываюцца на афіцыйных сустрэчах. Уже размова вядзецца пра нейкую эканамічнае супрацоўніцтва, рэгіянальную бяспеку, палітычныя кантакты і так далей, забываючы пра то, што Беларусі дэ-факта нічога не змянілася. Бо зараз мы маем фактычна прызнанне такой стабільна памяркоўнай сітуацыі з правамі чалавека, хаця ізноў такі. Нічога тут лепшы бок не змянілася. Людзей, як і раней арыштоўваюць, людзей, як і раней штрафуюць, пазбаўляюць маёмасці за тое, што яны спрабуюць рэалізаваць свае грамадзянскія правы. Пад пагрозай прызнання легітымнасці і нават не пад пагрозай, а гэта можа стаяць у павесткі дня прызнання легітымнасці палаты прадстаўнікоў. Таго органа, які фармуецца выканаўчай вертыкалю, а не абіраецца грамадствам. І ўжо зараз на Захадзе ёсць шмат гатовых заплющыць вочы на парушэнні фальсіфікацыі, сказаць, што окей, мы будзем супрацоўнічаць з гэтым складам абранага у двухкосці парламента, толькі зрабіце ўсё ціха і акуратна. Вось на гэта якраз такі і скіравана дзейнасць і сённяшняй вертыкалі, і выбарчых камісій. Ціха, акуратна, без незалежных кандыдатаў дэпутаты. Слухай, то тых, хто за байкот, то тыя, хто бярэ ўдзел, яны за... Тыя, хто нам нешта раяць, яны не кажуць, што мы зробім... Не памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. Так вось, калі чалавек неабыякавы да гэтай краіны, але здольны на штосьці яшчэ, апроч таго, каб плявузгаць у інтэрнэце, то ён как бы будзе намагацца і практычнымі крокамі сваёй працы нешта мяняць. Хай эта стратэгія будзе памылковая. Я ж таму і кажу, што, вот, напрыклад, кампанія назірання, я вітаю насамрэч любую актыўнасць. І калі чалавек кажа, што я там за байкот, ён заслугоўвае абсалютна павагі, ён мае права на гэта меркаванне пры той умове, што гэта актыўны байкот. І ён не проста там сядзіць і абгажвае іншых, але гэта чалавек, который штосьці робіць. Ну, ён зразумее там раз ці два, там, можа быць, там зменіцца, можа дасягне поспехаў, мы далучымся. Калі пабачым, што сапраўды гэта тая форма, которая дазваляе вось людзям, ну, праяўляць сваю актыўнасць, і людзі да гэтага далучаюцца, таму што зараз жа байкот па-за законам, на жаль, якраз пасля актыўнага ўдзелу, у тым ліку і аб'яднанай грамадзянскай партыі, БХД, вось у актыўным такім байкоце, пасля там, не памятаю, 2016 да гэтага, да, вот былі введзены гэта пасля 2012 году, калі мы выкарыстоўвалі, вылучалі кандыдатаў, казалі пра байкот пры гэтым, і пасля гэтага Ярмошина і там Лукашенко, яны памянялі гэта заканадаўства, цяпер проста нават за заклікі да байкота людзей могуць аштрафаваць, альбо даць ім сотні вязніцы. І, конечно, гэта адпужвае людзей, тому што, ну, трэба ж проста пабачыць, якое у нас сёння грамадства, на што яно гатова, на што не. Палітык ад правакатара адрозніваецца толькі тым, што палітык чуе, што хочуць людзі, і гатовы узначаліць пратэст і быць першым.
А правакатар ён якраз правакуе тых людзей на тыя дзеянні, да которых грамадства ці людзі не гатовыя, нават не просяць пра гэта. Так вось мы заклікаем, конечно, і не быць правакатарамі нікога з апазіцыі, а просто быць прадстаўнікамі і слухаць прадстаўнікамі людзей, слухаць, што яны кажуць, і бараніць іх, што ли. Вот это стратегія наша, і я думаю, што яна абсалютна слушная. Я тут, спадар Віталій, усміхнуўся не сэнсу вашага спічу, а вот этого толькі вот багатыя рэсурсы у правацэнтрысцкай кааліцыі, каб правесці годную выбарчую кампанію. Тут, про людзей мы ўжо збольшага казалі, пра назіральнікаў таксама казалі, але кампанія гэта не толькі, хаця, конечно, галоўныя людзі, але не толькі людзі. Конечно, основны ресурс это люди, і все ж таки спадзяванне вялікае на актыўнасць структураў, на тое, што тыя грамадзяне Беларусі, якія хочуць пераменаў, яны могут долучиться до любого этапа нашей кампании. Зараз ідзе вылучэнне ў камісіі, пасля мы будем фармаваць ініцыятыўныя групы, збіраць подпісы, калі ласка, прыходзьце, падтрымлівайце. Это то, што дазваляе правесці кампанію пры нейкім мінімальным укладанні фінансавых выдаткаў. На этапе агітацыі трэба фармаваць фонды. І в адрозненне ад папярэдніх гадоў, калі ўлада сама дзяржава гарантавала напаўненне гэтых выбарчых бюджэтаў, тут кандыдат кожны павінен сам збіраць грошы. Персанальна за сябе я хочу адказаць, што тыя грошы, якія я збяру ад звычайных грамадзян, я пушчу на асвятленне іх праблем. В пікетах, інфармацыйных матэрыялах будзе адлюстраваны тыя праблемы, якія ёсць на тэрыторыі акругі. Таму тут ёсць нейкі сэнс інвеставаць в такую кампанію. Я перакананы, што пад гэта якраз такі сродкі будуць сабраны. І на завяршэнне. Шмат казалі сёння пра тое, што выбарчая кампанія — это магчымасць данесці да людзей свае думкі, сваю пазіцыю, можа быць, знайсці аднадумцаў і гэтак далей. Я чую гэта кожную выбарчую кампанію. І такое адчуванне, што альбо не атрымліваецца даносіць, альбо і аднадумцаў асабліва не знаходзіцца, таму што не стала з кожным выбарам партыя ці рух не павялічваецца на десяткі тысяч людзей пасля кожных выбараў. То есть, што не так? Не павялічваецца, але дапамагаюць людзям вырашаць іх праблемы. І вось пра гэта я магу сказаць дакладна. А наконт не павялічваецца, прыходзяць новыя людзі. Новыя людзі проста праяўляюць больш актыўнасці, таму што удзел у палітычнай апазіцыі сёння гэта і небяспека. Эта пагроза, конечно, может быть, не такая вялікая, як это было 6-7 год таму, але ўсё ж таки, калі чалавек працуе на дзяржаўнай працы, займаецца бізнесам, то ўлады па-ранейшаму яму пагражаюць. Калі чалавек у дэмакратычнай арганізацыі, у нас, напрыклад, калі мы падаем меню спісы заснавальнікаў, беларускія хрысціянскія дэмакраты, іх абтэлефануюць на працы, нават маіх было такое, што на Белшыне ідэолаг был, і мы ведаем яго прозвішча, майго нават дзядзьку майго выклікалі, ён сварщикам простым працаваў на Белшыне, і сказалі: альбо ты адклікаеш подпіс ад БХД, альбо ты не будзеш больш працаваць. Это было 5 год таму при одной з падач. Ён мне патэлефанаваў, я сказаў: конечно, мы не можем напрыклад, тебе гарантаваць заробак, калі цябе звольняць, у цябе сям'я, трэба карміць, адклікай подпіс, это твоя справа, і твоя адказнасць. Вось ён выбраў, конечно, сям'ю, таму што трэба карміць дзяцей за нешта. І гэта небяспека, апазіцыя нічога апроч дадатковыя рызыкі людзям не можа даць. Сюды прыходзяць людзі, которые сапраўды гатовы змагацца за праўду, свабоду і справядлівасць. Цягам часу некаторыя адыходзяць, становятся и у силу жыццёвых абставін, у силу просто, потому что человек не может с одной и той же интенсивностью працаваць шмат год. На их место приходят новые люди. И обновление гэта ёсць, тому прынамсі организация не становится меньше. Калі будзе магчымасць реального приходу улады при свободных выборах, организации и структуры наполнятся новыми людьми, и это будет и колькостный еще показчик. Мы будем расти в колькостных показчиках, стрымліваюць толькі сёння рэпрэсіі и отсутность свободных и справедливых выборов. Дякую вялікі. Я нагадаю, што у нас в гостях быў Віталій Ромашэўскі, Юрай Губарэвіч, і мы гаварылі пра удзел правацэнтрысцкай кааліцыі ў выбарах. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі. Заўзятар